Сямейная праграма для ўсіх і кожнага. Вітаю ўсіх, хто зараз на хвалі беларускага радыё. Гэта сямейная праграма, пляцоўка, на якой можна паразважаць пра агульначалавечыя каштоўнасці, каханне, сяброўства, тое, што аб'ядноўвае людзей, а таксама атрымаць падказкі карысныя для вас і для вашай сям'і. У студыі Анастасія Ермалюк, мы пачынаем. Сёння прапануем пагаварыць пра выхаванне духоўнае і культурнае, нават завітаць у музей нашай краіны. Зараз віртуальна, але ж калі тэма цікавіць, чаму б не зладзіць сямейны паход. Айчынным музеем прысвечаны чарговы нумар беларускага гістарычнага часопіса. У нашай студыі галоўны рэдактар выдання, кандыдат педагагічных навук, дацэнт Александр Корзюк. А ў нашым тэлеграм-канале беларускага радыё ёсць пост з фота. У каментарыях можна далучацца да гаворкі, калі ласка. Александр Александрович, добрый дзень. Добрый дзень. Ну, прэзентуйце сваё выданне, прапануйце чытачам, пакуль яго яшчэ няма, яно з'явіцца зусім хутка ва ўсіх крамах, на паліцах. Мы кажам, што прысвечана музеям. Да, сапраўды. Справа ў тым, што за гісторыю існавання нашага часопіса у нас склаліся вельмі добрыя партнёрскія стасункі са многімі музеямі і з не толькі ў Мінску, але і ў рэгіёнах. Ну, тут усё відавочна, мне падаецца, калі нейкую трэба атрымаць пэўныя звесткі, магчыма, нейкую экспертызу культуралагічную, гістарычную. Вось вы па паслугі музеяў. Да, вядома, тым больш, што гісторыя, яна, як вядома, настаўніца жыцця, і ўсё тое, чаму яна нас вучыць, вось гэтыя матэрыяльныя артефакты, яны якраз такі захоўваюцца ў нашых беларускіх музейных скарбніцах. І пагэтаму ідэя гэтага нумара выспявала даўно. Чым яго адрозненне ад шэрагу папярэдніх нумароў такога кшталту? Па-першае, мы з канца 2022 года пачалі тэматычную серыю «Музеі Беларусі». І ўжо маем пэўны задзел, некалькі нумароў на працягу вось гэтых год, якія былі прысвечаны цалкам пэўнаму музею нашай краіны. Аднаму, да. То есть гэта был такі цікавы вопыт супрацоўніцтва, напрыклад, з гродзенскім гісторыка-археалагічным музеем або з саветкаўскім музеем стараабрадніцтва беларускіх традыцый імя Шклярова, або з музеем гісторыі горада Мінска, калі увесь нумар, 72 старонкі, музей прэзентаваў все самае лепшае, самае каштоўнае, што ёсць і зроблена ў экспазіцыйнай рабоце, фондавай рабоце, экскурсійнай рабоце. І таму нашы чытачы маглі здзейсніць такую завочную экскурсію, ну, умоўна кажучы, не выязджаючы з Полацка, або не выязджаючы з Быхава, да, пабываць у Ветцы, або пабываць ва ўсіх лакацыях музея гісторыі горада Мінска. Гэты нумар, які ў нас адзіны такім цалкам музейны ў гэтым годзе, ён крышку іншы, таму што ён зборны. А што значыць зборны? Свае напрацоўкі там прадставілі супрацоўнікі шэрагу музею, прычым у нас так, па нашай задумцы, атрымалася вельмі добрая сувязь паміж музеем дзяржаўным, паміж музеямі устаноў вышэйшай і агульнай сярэдняй адукацыі, і нават паміж беларускім таварыствам калекцыянераў, якое вельмі плённа супрацоўнічае з нашымі музейшчыкамі. Вось поэтому такая будова канцэптуальна часопіса нумара гэтага перадвызначыла яго змест. І мне падаецца, што чытачы змогуць прасачыць вось тое, пра што вы сказалі ў самым пачатку нашай гутаркі, это выхаванне маральных якасцяў, духоўных якасцяў сродкамі музейнай педагогікі. Вось нумар пачынаецца з артыкула пра музейную педагогіку і яе ролю у сямейным выхаванні. І праз кожны матэрыял можна прасачыць, якім чынам на канкрэтных прыкладах гэта адбываецца ад дзяржаўнага музея да музея школьнага. А вось куды завітаем? Віртуальна. Пакуль віртуальна зможам паглядзець, што дзе, ну калі не былі ў тых ці іншых лакацыях, а потым вызначыцца, паедзем у тую ж самую ветку ці, напрыклад, некуды ў іншае месца. Ну, глядзіце, якія музеі прадстаўлены. Шэраг з іх я ўжо ўпамінаў, таму што гэта нашы даўнія партнёры і
супрацоўнікі, да, гэта Гродзенскі гісторыка-археалагічны музей, гэта Веткаўскі музей, гэта музей гісторыі горада Мінска. Гэта таксама музей гістарычнага факультэта БДУ, які, дарэчы, адносна нядаўна адкрыўся. Там усё свеженькае, чыстенькае, так. Цалкам адноўленым будынку. Дарэчы, у будынку. гістарычным будынку, так? Да, аднавілі, але ж лакацыя вядомая. Лакацыя вядомая, это лакацыя тая, адкуль пачынаўся наш БДУ. Акрамя гэтага, шэраг школьных музеяў, у прыватнасці такі цікавы музей. Калі мы там пабывалі, нам абсалютна захацелася, каб і ўсе чытачы нашы пабывалі, бо такі цікавы для Беларусі музей у Лідзе, у сярэдняй школе нумар 10 імя Клімко, існуе музей, нават ён называецца гістарычны цэнтр музей «Ваенныя маракі Лідчыны». То есть, вось, мы ж... Цікава. Да, адразу цікава. Неяк не звыкліся да таго, што Беларусь гэта марская краіна. Не, марская краіна абсалютна, таму што шмат ураджэнцаў нашай краіны, ну, у прыватнасці, у гэтым музеі гэта паказана на ураджэнцах і жыхарах Лідскага раёна, годна і з гонарам неслі службу на флоце. І пры падтрымцы рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Саюз ваенных маракоў» адносна нядаўна, у 2013 годзе, быў створаны такі музей. І вы ведаеце, ён сапраўды... больш за 10 гадоў існуе, і гэта такая старонка добрая. Ён сапраўды, да, заслугоўвае таго, каб яго пабачыць. За 10 гадоў энтузіясты з гэтай школы пры падтрымцы грамадскага аб'яднання зрабілі вельмі такое унікальнае месца. І калі мы пабывалі, дарэчы, у ім з нагоды Дня пісьменнасці, які ў гэтым годзе адзначаўся ў Лідзе, мы вырашылі такому артыкулу быць. І я думаю, што многія з нашых чытачоў таксама гэтым зацікавяцца, тым больш, што тэма, ну, дастаткова незвычайная. Акрамя таго, наш плён мае супрацоўніцтва з беларускім рэспубліканскім грамадскім аб'яднаннем калекцыянераў. Справа ў тым, што, як вызначылася, калекцыянеры робяць вельмі шмат у дапамозе. А я вось ведаю гэта. А нашы слухачы, магчыма, і не. Справа ў тым, што, па-першае, калекцыянеры вельмі цесна супрацоўнічаюць з музеямі. Магу назваць імя Барыса Васильева, які з'яўляецца старшынёй гэтага рэспубліканскага таварыства. Ён і яго калегі робяць вельмі шмат. Ну, па-першае, гэта папаўненне музейных калекцый. Так, сапраўды. Па-другое, гэта далучэнне людзей абсалютна розных узростаў да калекцыянавання і да экспанавання вось тых артефактаў, якія ім удаецца збіраць. І вось вопыт калекцыянавання як адукацыйнай практыцы у дзейнасці музею і устаноў адукацыі таксама прадстаўлена ў некалькіх артыкулах, які напісаў Барыс Анатольевич і яго калегі. Дарэчы, многія з іх з'яўляюцца таксама настаўнікамі гісторыі. І, разумееце, тут хобі і любімая справа і месца працы ў дадзеным выпадку супадаюць. І таму... Гэта найлепшы варыянт, мне падаецца. Да, і таму, разумееце, вельмі цікава, калі настаўнік, ён падае асабісты прыклад дзецям, да ён вучыць не толькі нейкай застылай гісторыі, а гэтая гісторыя ажывае і знаходзіць сваё адлюстраванне ў артефактах, дарэчы, якія актыўна экспануюцца ва ўстановах адукацыі, каб папулярызаваць гэтую справу. Да? Калекцыянаванне гэта вельмі добрае хобі, але калі тваю калекцыю ніхто не бачыць, яна застаецца рэччу сабе. А калі гэтыя рэчы экспануюцца, дэманструюцца, яны ажываюць і размаўляюць з намі вось праз гады і нават праз стагоддзі. Чым яшчэ адметны нумар? Ну, мы ніяк не можам абысці той юбілей, які наша краіна адзначала, гэта юбілей полацкага Спаса Ефрасіневскага манастыра. Канешне, мы свой унёсак зрабілі, мы
рабілі адпаведны тэматычны нумар. Аднак гэтая тэматыка, як паказала практыка, па вялікаму рахунку невычарпальная. І ў гэтым нам актыўна дапамагае вучоны, гісторык, спецыяліст па эпіграфіцы і дапаможных гістарычных дысцыплінах, якая працуе ў інстытуце гісторыі, гэта Інна Леанідаўна Калечыц. Яна без перабольшвання, можна сказаць, сабрала, занатавала, расшыфравала, класіфікавала абсалютна ўсе надпісы графіта на сценах Полацка Спаса-Преображэнскай царквы. І яе даследаванні неаднаразова знаходзілі адлюстраванне на старонках часопіса. Вось у гэтым нумары ёсць вельмі цікавы артыкул, які прысвечаны тым графіці, якія пакідалі воіны-наёмнікі у храме. Вот зноў-такі цікава, воіны, наёмнікі, храм, надпісы. І надпісы нейкія яшчэ. Што яны там маглі пакінуць? Ну, што нашы людзі, што нашы людзі пакідаюць. Ну, часцей за ўсё, па-першае, растлумачу нашым слухачам, што гэтыя надпісы мелі месца быць зробленымі падчас Лівонскай вайны. Калі горад неаднаразова пераходзіў з рук у рукі, вось, ну і, вядома ж, храм не заўсёды дзейнічаў, асабліва калі ён быў захоплены вайскамі Стэфана Баторыя. Поэтому што нашы людзі пакідалі? Хтосьці сваё імя, хтосьці свой аўтограф, хтосьці сваю дату. Я быў тут. Усё тое, што і сёння было заўсёды. Да, разумееце. Хочацца пакінуць свой след у гісторыі. Ну так ці інакш. У прамым сэнсе, свой след. І поэтому ось усе гэтыя аўтографы з іх расшыфроўкай, тлумачэннямі, чаму яны размешчаны тут, як яны трапілі у храм. Аб гэтым расказваецца ў артыкуле Інны Леанідаўны Калечыц. Ну і трэба сказаць, што мы размясцілі фактычна, не пашкадаваўшы старонак, усе фотаздымкі вось гэтых надпісаў. Вось я толькі хацела заўважыць на гэтым. Я памятаю, калі мы сустракаліся з вами пэўны час таму, першыню, вы дэманстравалі нават для фота першыя нумары часопіса, і там і тыпаграфія іншая, і калі гэта нейкія малюнкі ці фотаздымкі, гэта ўсё іншая якасць і сучасны часопіс. Дык вось, калі кажам пра музей, ну, зразумела, ілюстрацыйны матэрыял зараз можна перадаць у максімальнай якасці і сапраўды, ну, нібыта зазірнуць у гэтую экспазіцыю, зазірнуць у гэты музей. Да, дзякуючы нашаму паліграфічнаму выкананню, дзякуючы таму, што мы выходзім як паўнавартасны і паўнакаляровы часопіс, мы маем магчымасць прадставіць вось тыя артефакты, пра якія мы вядзем размову. І ў прыватнасці гэта датычыцца і артыкула вядучага навуковага супрацоўніка музея гісторыі горада Мінска Вольгі Петражыцкай, якая прысвечана калекцыі гадзіннікаў. І вельмі добрыя фотаздымкі былі прадастаўлены музеем. Многія гадзіннікі, асабліва напольныя або настольныя, яны з'яўляюцца часткай інтэр'ераў музеяў. І па гэтаму можна убачыць, напрыклад, як гэта адлюстравана ў экспазіцыі музея гісторыі горада Мінска, напрыклад, у галерэі Міхаіла Савіцкага, або як гэта ўзноўлена у дэталях інтэр'ера 19 стагоддзя. Ну і, вядома, у них ёсць вельмі цікавая калекцыя мемарыяльных гадзіннікаў, якія належалі знакамітым беларускім вучоным, пісьменнікам, дзеячам культуры. І некаторыя з іх таксама мы адлюстравалі на старонках часопіса, каб нашы чытачы ведалі і змаглі пабачыць, ну, знакамітыя гадзіннікі знакамітых людзей. Вось так, можна сказаць, падаецца. Многія з іх з дарчымі надпісамі, многія з іх, скажам так, былі улюбёнымі гадзіннікамі і перадаваліся ўжо значна пазней сваякамі, блізкімі гэтых людзей. Ну, напрыклад, магу прывесці такі прыклад, як прэзідэнт Акадэміі навук Мікалай Барысевіч. Вось таксама яго гадзіннікі адлюстраваны і апісваецца, як яны захоўваюцца і для якой мэты яны выкарыстоўваюцца.
Дарэчы, музеяў у краіне ў нашай шмат. Якім чынам выбіралі старонак трохі больш за 70 у вашым часопісе? Якім чынам выбіралі, хто трапіць у нумар, а хто, магчыма, і не? Да, нам вельмі часта не хапае 72 сторонок, фактычна 69, таму што вокладка і ўсе іншыя абавязковыя. Да, поэтому 72 – это лічба, якая не ў поўнай меры перадае фармат часопіса. Але, разумееце, калі ёсць ідэя, мы заўсёды адштурхоўваемся ад ідэі. Ёсць ідэя стварыць такі нумар, тым больш, так склалася гістарычна, што музейныя нумары у нас бліжэй к фіналу года, яны завяршаюць наш гадзічны цыкл выпуска. Гэта апошні нумар года? Не, яшчэ 12, яшчэ будзе 12. Ён ужо не будзе мець пэўнай тэматыкі, ён будзе такі зборны, як мы называем. Так вось, ідэя, яна ўвасабляецца ў канцэпцыі, у замысел, што мы хочам бачыць. Па-першае, некалькі артыкулаў у нас ужо было, нейкі пэўны задзел для падрыхтоўкі часопіса быў. І далей потым мы селі, абмеркавалі з калегамі ў рэдакцыі і зразумелі, чаго нам не хапае. Адпаведна, чаго нам не хапае, мы пачалі звяртацца да нашых калег з музеяў. Калі ласка, ёсць такая магчымасць, будзем рады, калі вы зацікавіцеся гэтай прапановай. Так, зноў-такі, я праводзіў прыклад, так было з Лідай, так было, напрыклад, і з музеем гісторыі БДУ. Калі мы пабывалі в гэтым музеі падчас аднаго з нашых мерапрыемстваў, то мы былі ўражаны, наколькі... 104 гады, вось сёлета святкуе універсітэт, больш за 100-гадовая гісторыя, зразумела, што захаваліся экспанаты тыя ці іншыя. Экспанаты захаваліся, і яны, зноў-такі, дзякуючы рамонту, які меў месца на гістарычным факультэце, яны увасоблены з дапамогай ужо новых такіх музейных і экспазіцыйных тэхналогій. І можна пазайздросціць студэнтам гістарычнага факультэта БДУ, якія ладзяць там заняткі па музеязнаўстве, па этналогіі, таму што гэта не проста музей, а яшчэ гэта і вучэбная лабараторыя музейнай справы, на якой будучыя музейшчыкі вучацца, як займацца справай, якая будзе справа іх жыцця. Я, шчыра кажучы, не была яшчэ ў новым будынку, не бачыла, у старым была, вось добра яго ведаю, у новым не была, не бачыла ўсе гэтыя найноўшыя музейныя тэхналогіі, якія ўвасоблены ў сам будынак, але можна праз фотаздымкі, мне падаецца, паглядзець, зацікавіцца і наведаць пры жаданні. Да, вядома, і я думаю, што ў такім выпадку вы будзеце адна з першых чытачоў, хто паглядзіць, якія фотаздымкі і якія інтэр'еры створаны ў гэтым музеі. І зноў-такі, калі мы кажам пра музейную педагогіку, то тут два ключавыя паняцці: і музей, і педагогіка. Таму гэты нумар, мы спадзяемся, унясе пэўны здабытак у папулярызацыю трох частак. Таму што слоган нумара – гэта гісторыя, адукацыя, музейная справа. Вось такое трыадзінства, якое працуе на адну мэту, мне падаецца, выхаванне духоўнага, духоўная наша такая скарбонка і скарбніца, тое, што мы лепей успрымаць і лепей карыстацца ёй, гэта заўсёды, зразумела, на карысць ідзе. Дзякуй вялікі за такую размову. Няхай з'явіцца хутчэй на паліцах гэты нумар, будзем глядзець, натхняцца і накіроўвацца ў тыя ці іншыя кропкі, ў тыя ці іншыя музеі. А я нагадаю, што госць нашай студыі сёння галоўны рэдактар беларускага гістарычнага часопіса, кандыдат педагагічных навук, дацэнт Александр Корзюк. Паўтор праграмы сёння ў 16:10. Шчасліва. Сямейная праграма для ўсіх і кожнага.